W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Pan z wami. Umocуj ноги мои в Слове Твоим, Пане, и не дай беззаконию заволодать мною. Брати і сестри, словом антифони, розпочинаємо Святую Мшу сьогодні у середу, 3-го тижня Великого посту. На початку Евхаристії представимо Пану Богу наші інтенції, з якими сьогодні приходимо до Христового алтаря. Я эту Святую Мшу охвярую інтенції святої пам'яті Кристини Кунюти у 8-й місяць після її смерті, просячи милосердного Бога, яка прийняє її у своє володарство. Теперь перепросим Бога за наши грехи, как мы могли годно скласти эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу наисвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Не змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Милосердный Боже, дай просим, как наученные Словом Твоим и духовно обновленные сорокаденным покаянием, усим сердцем были мы Тебе отданные, и убратней едностью взносили до Тебе наши молитвы, праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе и владарить в едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читання книги Другозаконня. Моїсей промовив до народа, кажучи: «Тепер, Ізраїль, слухай постанови і закони, які я вчу вас виконувати, каб жили ви, і вошли, і отримали у спадщину землю, яку дає вам Пан Бог, отцов ваших. Ось я навчив вас постановам і законам, як Пан, Бог мой, загадав мені, каб ви виконували їх на землі, якою ідете володать. Заховуйте і виконуйте їх, бо гэта мудрость ваша і розум ваш перед очима народу, якія, калі пачуюць усе пастановы гэтыя, так скажуць: толькі гэты народ мудры і разумны, які ён вялікі народ. Ці ж ёсць іншы народ вялікі, каб ягоныя багі былі так блізка, як блізкі ёсць Пан, Бог наш, калі б мы не паклікалі яго. Ці ж ёсць іншы вялікі народ, які б меў такія справядлівыя пастановы і законы, як увесь закон гэты, што я сёння даю вам. Аднак сцеражыся і пільнуй душу сваю, каб ты не забыў пра справы, што бачылі вочы твае, і каб яны не выйшлі з твайго сэрца ва ўсе дні жыцця твайго. Ты раскажаш пра іх сынам і ўнукам тваім». Гэта Слово Божие. Хвали, Єрусалем, Пана Твоего Бога. Хвали, Єрусалем, Пана Твоего Бога. Хвали, Єрусалем, Пана, прославляй Сион Твоего Бога. Твоем умацовывая засовы брамаў Твоих, благословляйся род Тебе сынов Твоих. Хвали, Иерусалим, Пана Твоего Бога. И Он посылает слово Свое на землю, вельми хутко летите Его слова,
moc niech daje być sam wołnu, sypie i niej jak popeł. Chwali Jeruzalem, Pana Twojego Boga. I on obwieścił słowa swoje Jakubu, postanowi swojej przysudy Izraelu. Nijakomu narodu больш tak nie uczynił. Jany nie wiedając przysudał Jagowych. Chwali Jeruzalem, Pana Twojego Boga. Chwala Tobie, Słowa Bożaje. Chwala Tobie, Słowa Bożaje. Słowy Twoje, Panie, jest duchem i życiem. Ty majesz słowy wiecznego życia. Chwala Tobie, Słowa Bożaje. Pan z wami. I z duchem Twoim. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Macwieja. Chwala Tobie, Panie. U той czas Jezus сказал учням своим: «Не думайте, что я пришел отменить закон и пророков. Не отменить пришел я, але выконать. Бо сапраўды кажу вам, покуль не промени небо и земля, ни водная йота, ни водная рыска не зникне з закону, покуль не збудется ўсё. Таму, калі хто парушыць адну з гэтых найменшых запаведзяў і навучыць гэтаму людзей, той найменшым назавецца ў валадарстве нябесным. Хто ж выканае і навучыць, той вялікім назавецца ў валадарстве нябесным». Гэта слова Пана. Chwala Tobie, Chryste. У святы час великопостного покаяния просим Бога о потребных ласках для нас и для усіх людей на землі. Молимся за святы костел, каб закликав усіх людей до навертання і перемены життя. Тебе просим. Молимся за пастыраў касцёла, каб абвяшчаючы Божыя праўды вернікам, яны вялі іх па шляху збаўлення. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молимся за алюмнаў духоўных семінарый, каб, дзякуючы Божай ласцы, яны вытрывалі ўсе выпрабаванні на шляху, які вядзе да святарства. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молимся за людзей, якія шукаюць Бога, каб святло ласкі асвятліла іх душы і прывяло да сапраўднай веры. Цябе просім. Молимся за наших близких померлых, особливо за святой памяти Крыстыну Кунюту, 8 месяц пасля яе смерти. Каб милосердный Бог прыняў іх у свое валадарство, Цябе просим. Слухай нас, Пане. Молимся за нас, удзельнікаў гэтай святой імшы, каб у нашым штодзённым жыцці мы кіраваліся Божым словам, якое пачулі ў касцёле. Цябе просим. Слухай нас, Пане. Узглянь, Пане, на нас, собраных каля Твайго алтара, и обуди в наших сердцах гаряче імкнення до святости. Праз Христа, Пана нашого. Łaski krynica, Отца нас збавляє.
Молитесь, браты и сестры, как мою вашу ахвяру принял Бог, Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на корысть нам и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, ласкаво прими молитвы и ахвярные дары Твоего люду, які бере удел в святых таємницях, и заховай нас от усіх небезпеков, праз Христа Пана нашего. Amen. Pan z wami, Z duchem Twoim ugoru serce, znosim ich do Pana, подякуємо Пану Богу нашому. godnego tej sprawiedliwe. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, Ты пажадаў, каб мы ў сваім устрыманнем утаймоўвалі нашую пыху і, адкрываючы нашыя сэрцы на патрэбы бедных, дзяліліся з імі хлебам і такім чынам наследавалі Тваю дабрыню і ласкавасць. Таму разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе у адзін голас, усклікаючы: Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вышинях, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успоминаючи смерти з мертвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце. Удасканалі яго ў любові разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволі ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам і Абраннікам, са святымі апосталамі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Христа, з Христом і в Христі, Табі, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Пам'ятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать: Ойче
Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам в милосердности Твоей, как мы были завсёды вольны от греху и захованы до вселяка неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и пристя збавцы нашего Иисуса Христа. Bo Twoją władawstwa i moc i chwała na wieki. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, а дарить его супокоем и едностью, ки живешь и володариш на веки вечные. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. Z duchom Twoim. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grachy światu, a daruj nam spokojem. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу. Благословлене, покликане на вечеру Ягоною. Пані, я не вартий, каб Ти войшов до мене, але скажи тільки слово, і будь оздоровлена душа моя.
Помолимся. Усемогутный Боже, нехай святить нас хлеб небесный, який мы спожили, нехай очистить нас от провинов и учинить годными Твоих обетцаний праз Христа Пана нашего. Amen. Дякую всім за супольну молитву. Тепер після благословення буде виставлено святейшого сакраменту і набоженство пісні жальби. Пан з вами. Z duchem Twoim. Нехай благословить вас Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Тривайте у супокої Христа. Дякуємо Пану Богу. О найсвятейша Остия, веди нас до небесных брам, тревожать моцы нас ворожия, успоможи нас, дай силу нам, один и в Тройцы Бог святый, Тебе хвала во все веки, коли закончится наш шлях земный, благодарство свое прими. Амен. Песни жальбы заспевайте, сердце болем наполняйте, серце болем наполняйте, в очи плачьте, як крыницы, дайте горьких слез напиться, дайте горьких слез напиться, навод солнца месяц зоры, сумно светят небы в горы, сумно светят небы в горы. Полнить небо плач анёла, жо минул их час веселый, жо минул их час веселый. Дышатся со страху скалы, мертвые с могил повстали, мертвые с могил повстали. Кто жальбу свою стримает, целый свет ниби канає, целый свет ниби канає. Криж Христовий і кананні, душі вострим болем ранять, душі вострим болем ранять. Отцей лаской силой рядом, Злость сердц наших, Пanie, знищи злость сердц наших, Panie. Хоть грех мой перед Тобою, змий його святой крив'єю, змий його святой крив'єю. У бездонні муках Пана, я з провин своїх повстану, я з провин своїх повстану. Można присесть. Молитва Иисуса в Евсимании. Jezus wyszedł z uczniami swoimi za ruczaj Kiedron. Tam był sad, w jaki wejszł on i uczni jego.
Гэтае месца ведаў і Юда, здраднік ягоны, бо Езус там часта збіраўся з вучнямі сваімі. Сад малітвы і сустрэчы з Богам становіцца ў гэты вечар Гефсіманскім садам, месцам пакут Пана нашага Езуса Хрыста. Вучні, не ведаючы пра апошнюю гадзіну Сына Чалавечага, заснулі ў каранях аліўкавых дрэў. Вартавалі толькі Езус і Юда. Ён маліўся да Айца за сваіх вучняў, каб яны былі адно, як мы, каб Ты ахоўваў іх ад злога, бо за іх я прысвячаюся сябе, каб і яны былі асвечаныя ў праўдзе, каб усе былі адно, як Ты, Ойча, ва мне і я ў Табе, каб і яны былі ў нас, каб паверыў свет, што Ты паслаў мяне. Ён думаў толькі пра сваіх вучняў. Яны былі добрыя, але яшчэ слабыя і непадрыхтаваныя да здрады, пераследу, зняволення і пакутніцкай смерці. Яны не ведалі межаў страху, як і мы. Яны надта спадзяваліся на сябе, альбо верылі, што Пан заўсёды іх абароніць, памножыць хлеб, уцішыць усе буры. Юда ўзяў кагорту і слуг ад першасвятароў і фарысеяў і прыйшоў туды з паходнямі, ліхтарамі і зброяй, з жаўнерамі і зброяй супраць безабаронных. Езус, жа ведаючы ўсё, што з ім павінна адбыцца, выйшаў і сказаў ім: «Каго шукаеце?» Яны адказалі яму: «Езуса з Назарэту». Езус сказаў ім: «Гэта я ёсць». «Я ёсць» – гэта імя самога Бога. Адсюль і ты незвычайны феномен змагання з Богам. Таму, калі ён сказаў ім «гэта я», яны адступіліся і ўпалі на зямлю. Езус жа, як заўсёды, думае пра лёс сваіх вучняў. «Я сказаў вам, што гэта я. Дык калі вы мяне шукаеце, адпусціце гэтых людзей». Вучні таксама думалі пра свайго настаўніка, асабліва Пётр. Тады Сымон Пётр, маючы меч, выхапіў яго і ударыў слугу першасвятара і адсек яму правае вуха, а імя слугі было Мальхос. Але ж ці гэта тая абарона, якой жадае Езус, якой жадае наша маці, касцёл і нашая вера? Езус сказаў: «Схавай меч у ножны. Няўжо мне не піць з келіха, які даў мне Айцец?» На жаль, так часта ў гісторыі чалавецтва і касцёла думалі толькі аб гвалтоўным вырашэнні розных палітычных, ідэалагічных і рэлігійных канфліктаў. Хочаш міру, рыхтуйся да вайны. Тым часам Езус і яго вучні прапануюць нам іншае: перамагай зло добром. Так як святы Павел, маці Тэрэса, благаславёны Ежы Папялушка, усе мучанікі учора і сёння. Збаўленне прыйшло праз крыж, а не праз меч. З дапамогаю Божай ласкі пачынаем разважанне над мукаю нашага Пана Езуса Хрыста. Ахвяруем Яго нябеснаму Айцу на праслаўленне і хвалу Ягонай боскай велічы, пакорна дзякуючы за вялікую і надзвычайную любоў да чалавецтва, за тое, што спаслаў свайго Сына, каб цярпеў за нас жахлівыя пакуты і прыняў смерць на крыжы. Гэтае разважанне ахвяруем таксама дзеля ўшанавання Найсвяцейшай Панны Марыі, Маці Балеснай, Божага Сына, а таксама на ўшанаванне святога Юзафа і тых святых, якія асабліва пабожна ушаноўвалі муку Хрыста. У апошняй частцы будзем разважаць аб тым, што Пан Езус выцерпеў ад хвіліны ўкаранавання ажно да цяжкага сканання на крыжы, усе цярпенні, кпіны і крыўды, якія ён зносіў. Ахвяруем за грэшнікаў, каб збаўца абудзіў іхнія заблуканыя сэрцы і натхніў іх да пакаяння і жыцця ў праўдзе. А таксама будзем маліцца за ўсе душы, якія церпяць у чыстцы, каб літасцівы Езус
pogasił swojej krwią огонь ich mukał. Будем так само просить Пана, каб Ён і нам у хвіліну нашай смерці даў ласку скрухі за грахі і дапамог вытрываць у надзеі да апошняй хвіліны жыцця на гэтым свеце. Żorstkaje serca, ty jeszcze nie płaczasz. Czyż łukał Pana strasznych ty nie baczysz? Jezus Twój luby, wieś krwią ściakaje, sił больш nie maje. Nas полюбивши, сышел Jezus z nieba. Dywos na pleczy, kryż prymaje z drewa. Pod nim ją klęczyć, mleje wstać nie może. Dobry nasz Boże, na kryż kładziется, cicho cierpieć muki. Dźwig niby żala, pробиває руки. Понад землею Збавцу крышу зносить, небо голосить. Древо святое, дай нам Збавцы тело. Каб на Тобе ўжо болей не висело, мы поховаем Пана в сумным гробе с плачем в жалобе. Jezu mój Panie, pragnu покаяния, pragnu z nadzieja i grachów darowania. Nasze prawiny zmyjemy сльозами, жалься над нами. Bogu na wieki, haj że będzie chwała, za все zniewagi ich sústrev niemala. Za nas cierpiał Jon, Boga Syna Diny, Zbawca niewinny. Jezu, na sudzie u Pilata z lichodziejami był porównany. Jezu, miły Panie, Jezu, na Golgocie żachliwej Ty śmierć przyjął przez ukrzyżowanie. Jezu, miły Panie, Jezu, z krzyżem ciężkim i żołty niósł na Warusi grachów darowanie. Jezu, miły Panie, Jezu, do krzyża na Golgocie był Ty przybity tupimi ćwikami. Jezu, miły Panie, Jezu, za zloczyńcami razem Ty przynarodno był pokarany. Jezu, miły Panie, Jezu, wpiny zdjeki żołniera, bolю wzmacniali piekli Twoje rany. Jezu, miły Panie,
krzyża włóczniami zgniaty, u grabnicy Ty był pochowany. Jezu, miły Panie, Chwała patrzana naszemu Panu, za się zniewagi, zabiczowanie, za się cierpieni, za się muczeni, za nasze zbawienie. Ach, ja maci nieszczęśliwa, że cierpieć nie mają siły. Na krzyży mój luby Syn, na krzyży mój luby Syn. O Maryja, ból Twój luty, pod krzyżem Twoje pokuty. Ja хочу dzielić z Tobą, ja хочу dzielić z Tobą. Łaskanaje mój synoczek, zakrywaje ją oczy, jak konają razem z nim, jak konają razem z nim. Маці страшною бядою, поділися Ти со мною, дай мне спознать Твой боль, дай мне спознать Твой боль. Ach, nie czują Syna mowy, i On schylił na grudzi woła. Ja na świecie już одна, ja na świecie już одна. О Мария, муки Пана, крыж покуты, боли раны, буду в сердце я носить, буду в сердце я носить. Ty za nas cierpiała drana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Ty za nas cierpiała drana, Ty za nas cierpiała drana, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Гэты величный сакрамент ушануйма шчыра ўсе, траціць моц старое права, бо ўжо новы запавет, што нам розум не тлумачыць, святло веры прынясе. Богу вечнаму Тройцы прославление и хвала, и Отцу и Сыну разом, Творцу вечного життя, Духу, что от их походить, Даўцу вечного святла. Amen.
Молимся. Боже, Ты в Наисвятейшем сакраменте покинул нам успомин своей муки. Просим Тебя, да поможи нам так ушановать святые таємниці Твоего тела и крови, как мы завсёды отчували в себе плен Твоего откупления, який живешь и владаришь на веки вечные. Буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала, хай буде честь и хвала и прославление Иисусу, честь и подяка вечно, хай буде вечно Иисусу, честь и хвала. Ангел Pański zwiastował Pannie Maryi i poczęła z Ducha Świętego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Oto ja, służebnica Pańska, niechże mi się stanie według słowa Twego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A Słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej świeci wiecznie. Wieczne odpocznienie racz jej dać, Panie, a światłość wiekuista niech jej
a światłość wiekuista niech im świeci. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony